Мирныя перамовы ў Менску. У якім стане Александр Мілінкевіч і за што затрыманыя ў Беларусі дзясяткі топ-менеджераў. Цягам найбліжэйшай гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі серады. Я Олег Залеўскі, вітаю шчыра і прашу падтрымаць нашу працу лайкам ці каментаром, каб болей беларусаў далучылася да навінаў па-беларуску і без цэнзуры. Пачынаем ад падзеі ў французскім Страсбуры. Падчас чарговай сесіі Еўрапарламенту адбыліся дэбаты пра пагрозы, якія ідуць з тэрыторыі Беларусі і Расіі. Што непакоіць краіны аб'яднанай Еўропы і якія шляхі залагоджвання? Адказаў шукаў наш еўрапейскі карэспандэнт Алесь Сіліч. Апошнімі тыднямі краіны еўразвязу сутыкнуліся з шэрагам інцыдэнтаў, што пачынаюцца на тэрыторыі Беларусі. Апошнімі тыднямі паветраная прастора была парушаная над Бельгіяй, Нідерландамі, Польшчай, Румыніяй, Даніяй, Эстоніяй, Нямецчынай, Літвой, Латвіяй і зноў над Румыніяй учора. Гэтыя інцыдэнты не выпадковасць, а выразны ўзор паводзінаў. Гэта элементы гібриднай вайны. Наўмысная шэрая зона агрэсіі супраць Еўропы. Яны правяраюць нашу рашучасць. Беларусь усцяж не выпускае з краіны сотні літоўскіх фураў. Прэзідэнт Гітанас Наўседа і кіраўнік МЗС Кастуціс Будрыс падкрэсліваюць, што мэта Менску дамагчыся перамоваў на ўзроўні МЗС і аслабіць міжнародную ізаляцыю. Да таго ж не спыняюцца палёты з Беларусі ў Літву паветраных шароў з кантрабандаю. У Вільні не выключаюць, што дзеянні ўладаў Беларусі могуць быць скаардынаваныя з Расіяй. Мы ведаем, як працуе памежная бяспека ў Беларусі. Нават мыш не прабяжыць 5-кіламетровую памежную зону без ведаму і дазволу беларускіх памежнікаў. Відавочна, што проксі Пуціна Лукашенка цалкам кантралюе і накіроўвае гэтыя атакі. Гэты від дзейнасці небяспечны. Ён стварае пагрозы для лётнішча Вільні, прымушае спыняць рэйсы, выклікае фінансавыя страты, стварае хаос для пасажыраў і ставіць пад пагрозу людскія жыцці. Польшча патрабуе ад еўразвязу больш дакладнай і скаардынаванай пазіцыі, але падкрэслівае, бяспека застаецца паўнамоцтвам нацыянальных дзяржаваў. Польшча, як і іншыя краіны еўразвязу, мае поўнае права і абавязак самастойна абараняць свае межы і сваю інфраструктуру. Мы чакаем рэальнай выведнай супрацай і каардынаваных дзеянняў у адказ на гібридныя пагрозы, але без стварэння новых еўрапейскіх абаронных структураў, што дублявалі б НАТО і абмяжоўвалі б нашыя нацыянальныя паўнамоцтвы. Сённяшнія дэбаты ў Еўрапарламенце паказалі, інцыдэнты на мяжы з Беларусі ўжо не ўспрымаюцца як асобныя выпадкі, а разглядаюцца часткай шырэйшай стратэгіі дэстабілізацыі. Краіны еўразвязу заклікаюць умацаваць ахову межаў, пашырыць абмен інфармацыяй і не дапусціць, каб палітычны ціск з боку Менску ці Масквы ўплываў на сённяшнюю палітыку еўрапейскага звязу. Алесь Сіліч, Белсат. І ў працяг тэмы Літва гатовая ўвесці нацыянальныя санкцыі супраць Беларусі. У выпадку, калі працягнуцца гібридныя атакі і калі не будуць урэшце выпушчаныя літоўскія фуры, нашыя паўночныя суседзі таксама пагражаюць зноўку закрыць мяжу. Пра гэта паведаміла прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініене. Паводле падлікаў літоўскай асацыяцыі перавознікаў Лінава, фактычна ў закладніках у афіцыйнага Менску застаецца 4000 транспартных сродкаў. Сегодня очень интересная информация получили из своих перевозчиков, что час назад приехали в площадку Белоруссии, где стоит литовская техника, приехали тягачи, и они вытаскивают полуприцепы с литовскими номерами в Минск, в площадку, где хранятся конфискованная техника. Застаюцца і тысячы людзей у закладніках у турмах Беларусі. Белы дом вядзе актыўныя перамовы з афіцыйным Менскам пра вызваленне чарговай групы палітвязняў. Паводле крыніцаў агенцтва Reuters, цяпер амерыканска-беларускія размовы вядуцца пра выхад з-за кратаў больш як 100 асобаў, дзеля наладжвання больш блізкіх дачыненняў паміж Вашынгтонам і Менскам. Некаторыя амерыканскія чыноўнікі паведамляюць агенцтву, што ўдзел адміністрацыі Трампа ў перамовах з Беларусю частка доўгатэрміновай стратэгіі для адцягнення Менску ад Масквы.
Пры гэтым Reuters зазначае, што афіцыйны Белы дом адмовіўся каментаваць сітуацыю, а амбасада Беларусі ў Вашынгтоне не адказвае на просьбу пракаментаваць гэтую тэму. Дзякуючы перамовам дэлегацыі ЗША з Лукашэнкам сёлета адбылося некалькі хваляў вызвалення палітвязняў. У чэрвені рэжым вызваліў 14 чалавек, а ў верасні дамовіліся пра вызваленне 52 асобаў. 22 лістапада за кратаў выйшаў 31 грамадзянін Украіны. Лукашенко чарговы раз запрапанаваў Пуціну правесці мірныя перамовы адносна Украіны ў Менску. Гэтым разам заява была зробленая на саміце АДКБ ў Бішкеку. Няўжо магчымы мір да канца года? Пакуль жа з'явіліся выцекі тэлефонных размоваў памочніка Пуціна наконт мірнага пагаднення. Як аказалася, ягоным кансультантам у гэтай справе выступаў адмысловы пасланнік Дональда Трампа. Агентство Bloomberg апублічыла запіс тэлефонных размоваў памочніка Пуціна Юрыя Ушакова. У адной ён камунікуе з адмысловым прадстаўніком гаспадара Крамля Кірылам Дмітрыевым, у другой з адмысловым пасланнікам Трампа Стывам Уіткафам. Юрый, вось што я зрабіў бы. Моя рэкамендацыя. Так, калі ласка. Я патэлефанаваў бы, каб проста нагадаць, што вы віншуеце прэзідэнта з гэтым дасягненнем у справе газы, што вы яго падтрымлівалі, што вы паважаеце яго як чалавека міру і што вы радыя вынікам ягонай працы. Вось так я падышоў бы да гэтага. Мне здаецца, гэта будзе вельмі добры званок. Бо, давай я табе скажу, што я сказаў прэзідэнту. Я сказаў прэзідэнту, што вы, што Расійская Федэрацыя заўсёды хацела мірнага пагаднення. Я ў гэта веру. Уіткаф дае параду Ушакову, як камунікаваць з прэзідэнтам ЗША, каб умацаваць перамоўную пазіцыю Расіі ў справе замірэння з Украінаю. Сам Трамп нічога крамольнага ў гэтым не бачыць. Вы што робіць чалавек, які ладзіць пагадненне. Трэба сказаць, глядзіце, яны хочуць гэтага. Вам трэба пераканаць іх у тым. Гэта вельмі стандартная форма перамоваў. Пры гэтым у ЗША публікацыя размоваў выклікала бурную рэакцыю. Некаторыя кангрэсмены запатрабавалі звольніць Уіткафа з пасады адмысловага пасланніка. Думаю, што тут пытанне хутчэй не ў самім Уіткафе, а ў Трампе. Бо Уіткаф відавочна робіць тое, што яму сказаў рабіць Трамп. І выконвае пастаўленыя перад ім задачы. Зрабіць адносіны з расейцамі максімальна пазітыўнымі. Пабудаваць альтэрнатыўны канал камунікацыі ў абыход стандартных дыпламатычных працэдураў, у абыход амбасадараў, міністэрстваў і гэтак далей. Зрабіць гэтыя адносіны нефармальнымі, даверлівымі. І, уласна, ён гэтым і займаўся. А вось у Расіі назвалі выцек размоваў спробай перашкодзіць хадзе мірных перамоваў у справе Украіны. Вряд ли это делать для того, чтобы улучшить отношения. Они сейчас выстраиваются тяжело, выстраиваются путем вот такого рода контактов, в том числе и по телефону. Ушакоў дадаў, што існуе дамоўленасць пра візіт Уіткафа ў Маскву наступным тыднем. Пра гэта кажа таксама Дональд Трамп, які агучыў спадзеў на завяршэнне распрацоўкі мірнага плану для спынення вайны ва Украине. Если у вас будет желание вернуться в Минск снова, это к месту будет, вы знаете, мы всегда готовы. Тым часам пра спыненне вайны згадаў Лукашенко. Падчас сустрэчы з Пуцінам у Бішкеку, дзе на заўтра запланаваны саміт АДКБ, ён запрапанаваў правесці перамовы пра мір у Менску. Ян Федарович, Белсад. Чыноўніка з Берасцейшчыны звольнілі за наяўнасць банкаўскага рахунку ў Еўразвязе. Як заяўляе пракуратура, рахунак ён выкарыстоўваў у асабістых мэтах. Гэтак расцанілі як парушэнне антыкарупцыйнага абмежавання, хоць складу злачынства так і не знайшлі. А карупцыя, мяркуючы з апошніх гучных справаў у вертыкалі Лукашэнкі, квітнее. За што дзесяткі топ-менеджераў цяпер за кратамі, ведае Ірына Дарафейчук. Генпрокуратура заявила про факты сістэмнай карупцыі і подкупу службовых асобаў у арганізацыях перапрацоўчай і энергетычнай галінаў. Размер незаконных вознаграждений и взяток определялся, исходя из фактически поступивших от заказчиков денег до 2% от суммы заказа, исходя из объемов и частоты отгрузки, а также своевременности оплаты и составлял от 300 рублей до $2000 США. Паводле пракуратуры, з дапамогай хабару падазраваныя абіралі пастаўнікоў і падраднікаў, прымалі ў эксплуатацыю энергасеткі і агулам будоўлі.
Распачатыя 16 крымінальных справаў, 10 падазраваных цалкам прызналі факты хабару і абавязаліся кампенсаваць атрыманы злачынным шляхам даход. Давайте говорите, там 2 конверта, для кого предназначались денежные средства? Пра карупцыю пры распрацоўцы айчыннага электрамабіля ў Інстытуце машынабудавання Акадэміі навук распавёў тэлеканал ОНТ. Часть денег, которые выделялись на разработку электромобиля, выплачивалась 9 сотрудникам. Потом половина забиралась и делилась уже между 4. Это директор, замдиректора, главбук и экономист. Гэткія схемы камітэт дзяржкантролю выявіў і ў праекце распрацоўкі вадародных сістэмаў. Карупцыйныя эпізоды знайшлі ў іншых установах Акадэміі навук. Так, дырэктар аднаго з філіялаў прадпрыемства цэнтрабежнай тэхнікі некалькі гадоў атрымліваў так званыя адкаты ад расійскіх кампаніяў. А кіраўнік Гарадзенскага інстытуту збіраў з падначаленых незаконна налічаныя прэміі. При вялікім жаданні прыцягнуць да адказнасці можна чыноўніка, які нават і не карупцыянер, але просто перавысіў паўнамоцтва, яшчэ штосьці. Але ёсць і такія, якія просто карыстаюцца, лічаць, што ухапілі Бога за браду, як кажуць, і карыстаюцца карупцыяй вось гэтым пакравіцельствам Лукашэнкі. Тое, што ўлады самі стымулююць карупцыю, пацвярджаюць і шматлікія факты працаўладкавання былых карупцыянераў на цёплых пасадах. Так, злоўлены некалькі месяцаў таму на атрыманні хабару былы дырэктар Палацу Рэспублікі Максім Прыхадоўскі працуе намеснікам генеральнага дырэктара ў нацыянальным парку Белавежская пушча. Дедушка Мороз, твоих рук дело. Матушки зимы. Ірына Дарафейчук, Белсад. Она уже рядом, скоро... Гарадзенская гута, як новы цуд цяперашняй Беларусі. Яшчэ 2 гады таму найбуйнейшы айчынны вытворца бутэлек Гарадзенскі шклозавод пабудаваў з выкарыстаннем італьянскага абсталявання 3-ю вытворчую пляцоўку «Аульс». Што праўда, у абыход заходніх санкцыяў. Паводле новага расследавання бюро медыя разам з выданнямі «Ірпі-медыя» і «Сена» абысці забарону на пастаўку дапамаглі літоўскія перавознікі. Выкарыстана адразу 2 такія класічныя схемы па абыходзе санкцый. Першая, гэта калі у этой схеме удзельнічае кампанія пасярэднік з Казахстана, які не знаходзіцца пад санкцыямі. Быццам бы груз адпраўляецца ў Казахстан, але ні да якага Казахстана ён не даязджае, а даязджае да Гародні і там просто разгружаецца. А другое, што мы заўважылі, яны таксама памянялі код тавара. То бок замест кода, які знаходзіўся пад санкцыямі, яны напісалі ў документах, што зараз у прадукцыі зусім іншы код, які не знаходзіцца пад санкцыямі. У выніку больш за 30 машынаў з абсталяваннем амаль на 2 мільёны еўраў бесперашкодна заехалі ў Беларусь. Што праўда, поспех новае прадпрыемства святкавала толькі першы год, атрымаўшы на 30% чыстага прыбытку больш, чым дагэтуль. Але ўжо ў наступным 2024 годзе новыя санкцыі забаранілі пастаўкі прадукцыі гарадзенскага шклозаводу, больш за траціну якой ішло пераважна на польскі рынак, на тэрыторыю Еўразвяза. У выніку прадпрыемства з прыбытковага пераўтварылася ў яшчэ адно стратнае. Палітык і грамадскі дзеяч Александр Мілінкевіч застаецца ў рэанімацыі ў адным са шпіталёў Варшавы. Дактары вызначаюць ягоны стан як стабільна цяжкі. У рэанімацыі Александр Мілінкевіч апынуўся пасля аперацыі на соннай артэрыі. Як напісала ў Фейсбуку ягоная жонка Іна Кулей, Мілінкевічу выдалілі тромб, у выніку моцна павысіўся ціск. Александру Мілінкевічу 78 гадоў. Перадусім ён вядомы як адзіны кандыдат на прэзідэнцтва ад дэмакратычнай апазіцыі ў 2006 годзе. Апошнімі гадамі Мілінкевіч займаецца развіццём праекту «Вольны беларускі універсітэт» і ёсць пазаштатным дарадцам Святланы Ціханаўскай. Новы рэкорд на загад правадыра. Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання адрапартавала, што сабрала 11 мільёнаў тонн ураджаю. Паводле ведомства, збожжа, кукуруза і рапс сабраныя з 99% плошчаў. Пры гэтым сёлета ўраджайнасць збожжа з кукурузай склала 43,7 цэнтнера з гектару, што на 5 з гакам цэнтнераў з гектару больш, чым летась. Пра пераадоленне 11-мільённай планкі Лукашенка пахваліўся яшчэ 11 лістапада падчас узнагароджвання аграрыяў напярэдадні дня працаўніка сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці. То бок на паўмесяца раней, чым гэта адбылося насамрэч. Літаральна 200 метраў аддзяляе ў Гомлі пляцоўку каля фабрыкі 8 сакавіка і двор у квартале паміж вуліцамі Кірава і Савецкай. Але адчуванне, нібы гэта нейкія розныя сусветы. Чаму?
Давайте зірнем разам. Спачатку на пляцоўку каля фабрыкі, дзе на месцы высечанага скверу усталёўваюць прывезены з Расіі помнік савецкаму маршалу Ракасоўскаму. А затым зірнем на суседні двор. Глядзіце, не пераблытайце. Город Гомель. Хуже, чем в деревне. Смотри, такие улицы. Смотри, это что, дорога? Люди. Здесь в машину, смотри, по колено. Не могут ставить машины. Центр города. Куда администрация смотрит, просто не могут 100 метров дороги закатать, да. «95 гадоў таму у Воршы нарадзіўся Уладзімір Караткевіч, выбітны пісьменнік, пачынальнік жанру гістарычнага дэтэктыву ў беларускай літаратуры. Быў, ёсць, буду. Ягонае жыццёвае крэда здзейсненае. Хоць пісьменніка няма з намі больш за 40 гадоў, ягоная творчасць жыве, а дзень народзінаў суправаджаецца шэрагам імпрэзаў у Беларусі і за мяжой. Юлія Цяльпук працягне. На гэтых кадрах Уладзіміру Караткевічу 50. У адказ на цёплыя словы пісьменнік прамовіў. Дзякую вам, людзі. Яшчэ раз 1000 раз дзякую вам. Без вас я нішто. Дзякаваў людзям, роднаму краю, роднай мове і ніколі ўладзе. Паэт і пісьменнік уздымаўся ў 50-60-е гады насуперак савецкай сістэме і не ўхваляў яе ў сваіх творах. Героямі яго былі прадстаўнікі шляхты, рыцарства, вышэйшыя арыстакраты. Да 95-годдзя класіка, літаратуразнавец Васіль Дранько-Майсюк даваў лекцыі, прысвечаныя жыццю і творчасці Уладзіміра Караткевіча. Караткевіч прыдумаў і пісаў пра такіх беларусаў, якія моцныя, якія перамагаюць. Гервасій Валіваха нават саму смерць перамог. І таму, калі Гервасій Валіваха зможа перамагчы, то і мы таксама зможам. Караткевіч – паэт, аўтар «Дзікае паляванне караля Стаха», «Чазенія», «Зямля пад белымі крыламі», «Каласы пад сярпом тваім». Ягоную творчасць фільтравала цэнзура. Да юбілею Караткевіча фонд «Камунікат.орг» паспрабаваў гэтую цэнзуру нейтралізаваць. У рамане «Каласы пад сярпом тваім». Вызваляем голас пісьменніка ад ідэалагічнага ціску. Мы вяртаем асобныя формы словаў, што ў савецкі час былі непрымальнымі, а цяпер цалкам звыклыя. І аказваецца, Караткевіч так і пісаў. Мы аднаўляем аўтацэнзурныя скарачэнні. Пісаў раман «Чалавек смелы», а ў друк аддаваў рацыянальны. У музеі гісторыі беларускай літаратуры сёння ладзілі прысвечаны Караткевічу круглы стол. Адкрылася выстава «Рыцар чалавечага духу» з рукапісамі, малюнкамі і фота пісьменніка. Напярэдадні зладзілі канферэнцыю, дзе шмат казалі пра талент і пра культурніцкі ўнёсак Караткевіча. Ён праславіў нашу літаратуру і краіну нашу ў славянскім свеце. Яго ведалі, ведаюць і будуць ведаць, як ён і марыў пра гэта, як ён і хацеў. Гендырэктар нацыянальнай бібліятэкі спрабаваў дэпалітызаваць пісьменніка. Ці ён савецкі, ці антысавецкі, ці калі вось з тым сябраваў, з тым не сябраваў, там нешта сказаў, ён быў сынам свайго часу. На жаль, што мы не ўзняліся на вось такі ўзровень, які быў тады у 50-е, 60-е, 70-е, 80-е годы. Магчыма, і ўзняліся ў іншых літаратурных кірунках і жанрах. Але з палітычных прычынаў прозвішчы аўтараў не прагучалі, а кнігі, прызнаныя рэжымам экстрэмісцкімі матэрыяламі ці згодна са спісамі, прыбраныя з крамаў і бібліятэк. Пацярпела і спадчына Уладзіміра Караткевіча. У 2023 годзе са школьнай праграмы выключылі раман «Каласы пад сярпом тваім», прысвечаны падзеям напярэдадні і падчас паўстання Кастуся Каліноўскага. Юлія Цяльпук, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Але наш эфір працягваецца. І мой калега Вітаўт Сіўчык падрыхтаваў для гаспадарства разбор самых важных падзей серады.
Ды інфармацыйных нагодаў сёння не бракуе. Агенцыя Reuters сцвярджае, што ЗША абмяркоўваюць з рэжымам вызвалення 100 палітвязняў. У той жа час Bloomberg публікуе праслухоўванні Стыва Уіткафа, Юрыя Ушакова і Кірыла Дмітрыева, якія ўскрываюць шакавальныя абставіны амерыкана-расейскіх перамоваў. Гэтыя тэмы і не толькі абмяркуем з палітыкам Паўлам Латушкам, які неўзабаве завітае ў студыю Белсат. Запрашаю застацца. Так, і пасля размовы наш любімы агляд цікавостак з рэгіёнаў Беларусі, таму заставайцеся з Белсатам. Так, студыя Белсат, жывы эфір, Вітаўт Сіўчык, Алесь Залеўскі, рады яшчэ раз вітаць гаспадарства. У нашым чаце трансляцыі зноўку апытанка, зноў пра мірны план Трампа. Ці добры ён для Беларусі? Дзяліцеся сваімі ўражаннямі. Так, тэма няпростая, сам план дакладны нам яшчэ невядомы ўсе пункты, але рамкі... медыйныя нейкія такія, як то кажуць, аспекты ўжо ёсць. І у нас ёсць 3 варыянты адказаў. Мірны план Трампа добры для Беларусі? Так, бо скончыцца вайна. Не, бо несправядлівы, альбо трэці варыянт, не ведаю. Галасуйце, калі ласка, у нашай трансляцыі YouTube. Мы ж распачынаем студыю Белсат, і уласна першая тэма. Агенцтва Bloomberg апублікавала аўдыёзапісы размоваў спецпасланніка Трампа Стыва Уіткафа і памочніка Пуціна Юрыя Ушакова, і публікацыя мела эфект медыйнай бомбы. З запісу вынікае, што сябра, пасланнік амерыканскага прэзідэнта, інструктаваў расейцаў, як залагоджваць гаспадара Белага дома. Пакуль самі ўдзельнікі той размовы заяўляюць пра фейк. Як развіваліся падзеі ў нашым матэрыяле. Зліта расшифроўкі размоваў Уіткафа з прадстаўніком Крамля апублікавала агенцтва Bloomberg. Адкуль выданне гэтыя файлы невядома. Таксама невядома, калі адбылася размова. Верагодна, Уіткаф размаўляў з памочнікам Пуціна Юрыем Ушаковым адразу пасля замірэння Ізраілю і Хамасу на пачатку кастрычніка. У кароткай размове, яна трывала каля 5 хвілінаў, Уіткаф даваў парады, як размаўляць з Трампам. Напрыклад, Пуцін мусіў павіншаваць прэзідэнта ЗША з мірным пагадненнем у справе Газы і сказаць, што паважае яго як чалавека міру. Таксама Уіткаф раіў Пуціну звязацца з Трампам да таго, як той сустрэнецца з Уладзімірам Зеленскім. У апублікаванай размове Уіткаф сцвярджае, што даводзіў да прэзідэнта ЗША, што Расія заўсёды хацела і хоча міру. Ён жа папрасіў Ушакова перадаць Пуціну, што глыбока паважае кіраўніка Расіі. Яшчэ адна расшифроўка — размова Ушакова і пасланніка Пуціна Кірыла Дмітрыева, імаверна, ад 29 кастрычніка. Падчас размовы Дмітрыеў распавядае Ушакову пра нейкую паперу, якую ён плануе нефармальна перадаць у ЗША. Пры гэтым Дмітрыеў не хавае, што план пагаднення напісаны расейцамі, але амерыканцы мусяць падаць дакумент як свой, нават з дробнымі зменамі. Кірыл Дмітрыеў ужо назваў размову фейкам. Ушакоў, каментуючы справу расійскім прапагандыстам, не пацвердзіў і не адмовіў праўдзівасці запісаў. Я с Уиткафом часто разговариваю, но содержание не комментирую. Тут сливает, тут прослушивает, но не мы. Ушакоў пацвердзіў інфармацыю, што Стыў Уіткаф прыедзе ў Маскву наступным тыднем. А падчас спаткання з Лукашэнкам у Бішкеку Пуцін паабяцаў праінфармаваць апошняга пра хаду перамоваў Расіі і ЗША. Ну а Лукашэнка ў сваю чаргу зноў запрапанаваў Пуціну сваё пасярэдніцтва. Давайте паслухаем. Если у вас будет желание вернуться в Минск снова, это к месту будет. Вы знаете, мы всегда готовы. А что касается Украины, нас часто упрекают, вы знаете, мы ведем диалоги с западниками, с американцами. Когда они начинают про это говорить, я им задаю вопрос: вы что, не знали, что мы не просто родные люди, у нас юридически обоснованные действия, мы же союзники. Поэтому даже американцы, надо им отдать должное, никогда не поднимают этот вопрос. Никогда. А ў нашу студыю завітаў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы абвінаванага пераходнага кабінету Павел Латушка. Спадар Павел, добрый вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Калі вось казаць пра нашу краіну ў кантэксце перамоваў Расіі са Злучанымі Штатамі наконт замірэння ва ўкраіне, Беларусь, скажам шчыра, нідзе не гучыць у гэтых вось пунктах мірнага плану, у нейкіх там выцеках медыйных няма Беларусі. Гэта добра ці дрэнна для нас?
Вы ведаеце, у нас ёсць супадзенне і адсутнасць супадзення і спрэчныя, можа, падыходы да гэтага пытання з Лукашэнкам. З аднаго боку, конечно, калі тэма Беларусі гучыць у пытанні мірнага пагаднення па Ўкраіне, гэта важна. Значыцца, мы можам, выкарыстоўваючы гэты факт, ставіць тыя пытанні, якія адпавядаюць нашым інтарэсам. Незалежнасць, суверэнітэт, дэмакратычныя змены і Беларусь донар рэгіянальнай бяспекі, не стварае пагрозу. З іншага боку, Лукашенко таксама хоча, каб гэтае пытанне было ў парадку дня, таму што ён хоча атрымаць гарантыі бяспекі, персанальнай бяспекі. Ён не хоча застацца на задворках, бо пазней гэта можа спрацаваць супраць яго. У тым ліку ў кантэксце яго адносін з Расіяй, але таксама і пытанняў адказнасці Лукашэнкі за здзяйснення акта агрэсіі. У нас ён не хоча ісці на змены ва ўнутранай палітыкі. Мы хочам, каб праз гэтую тэматыку Беларусі, калі яна з'явіцца ў гэтым перамоўным працэсе, менавіта дамагацца ўнутраных зменаў. Так што ёсць агульнае жаданне быць у парадку дня, ёсць супярэчнасць інтарэсаў. Разам з тым, вось, ведаем, што агенцтва Reuters сёння апублікавала такую нататку, што паводле іхных звестак, магчыма, 100 палітвязняў выйдуць на волю, прынамсі пра гэта перамаўляюцца нібыта амерыканцы з рэжымам у Менску. І там вось таксама прагучала такая нотка, што некаторыя амерыканскія чыноўнікі мяркуюць, што гэта можа быць элемент шырэйшай стратэгіі па адарванні Беларусі, але ў гэтым кантэксце нават Лукашэнкі ад Расіі. Ну, тут доўгае пытанне, таму што вы паказалі фрагмент выказвання Лукашэнкі. Фактычна яшчэ на пачатку восені мінулага года Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, мы праводзім на YouTube-канале дыскусіі з Арцёмам Бруханом, спікерам Коордынацыйнай рады, ужо бачылі такой падыход Лукашэнкі. Ён вельмі хацеў з таго моманту дабіцца таго, каб Мінск-3 адбыўся ў Мінску, каб перамовы па Ўкраіне адбыліся менавіта ў Мінску, і гэта ўсё прадказвала. Таму ён сёння фактычна ўпершыню публічна гэта агучыў, звярнуўся да Пуціна. Дарэчы, учора Рыжынкоў сказаў, міністр замежных спраў Лукашэнкі, тое самае Лаўрову. Мы не пачулі адназначнага адказу з боку Лаўрова, не было абсалютнай падтрымкі. І Пуцін сказаў, ну да, я памятаю, якой унёсак вы зрабілі у перамовы па Ўкраіне раней. Але гэта не азначае, на мой пункт гледжання, што ў нейкім моманце Расійская Федэрацыя можа скарыстацца з гэтага падыходу Лукашэнкі, і можа гэта ўзгодненая такая публічная дыскусія. Я перакананы, што пасля гэтага, калі яны размаўлялі адзін на адзін, сам на сам, менавіта гэтае пытанне лубаваў Лукашенко. Гэта адпавядае яго інтарэсам, бо ён хоча пазбегнуць адказнасці за акт агрэсіі, ён хоча падняць свой імідж, падмыць свой забруджаны імідж, ну, ўжо ўшчэнт забруджаны. Ён, конечно, хацеў бы як бы скарыстацца для суб'ектнасці, аднаўлення сваёй суб'ектнасці. Пуціну, з аднаго боку, гэта карысна, таму што ён прылетае фактычна, прабачце, на сваю тэрыторыю, якую ён кантралюе, супрацьпаветраная абарона расійская. Чаму ён на Аляску ляцеў? Праз менавіта на Аляске адбыліся перамовы. Таму што гэта была тэрыторыя Расіі. Гэта кантроль над паветранай прасторай, бяспечна. На тэрыторыі Беларусі не дзейнічае ордэр міжнароднага крымінальнага суда. І гэта таксама плюс Пуціну. Разам ім вельмі карысна прынізіць Зеленскага. Але Зеленскі на гэта пытанне ўжо адказаў. Ён адказаў двойчы. Ён сказаў практычна даслоўна, што я гатовы сустрэцца з Пуцінам калі заўгодна, дзе заўгодна, але за выключэннем Расіі і тым больш, вось мене так прагучала, і тым больш у Беларусі, бо Беларусь з'яўляецца агрэсарам. Дзеля таго, каб Лукашенко дасягнуў гэтай мэты, што ён павінен зрабіць? Давайте уявім гэтую сітуацыю. Вот ён хоча, то мы павінны яму дакладна сказаць, ну калі ты хочаш, каб перамовы адбыліся ў Мінску, па-першае, адначасова спыняй рэпрэсіі і вызваляй не 100 палітзняволеных, а ўсіх. Нават на сённяшні дзень праваабаронцы даюць каля 1300 палітзняволеных, але рэальна мы ведаем значна больш. Дэкрыміналізуй грамадска-палітычнае жыццё, аднаўляй дзейнасць усіх партый апазіцыйных, аднаўляй 2000 пазаўрадавых арганізацый, якіх ты зліквідаваў. Перастай пераследаваць экстэрытарыяльна беларусаў, вербаваць, узбуджаць крымінальныя справы і гэтак далей. Кожны з гледачоў можа дадаць да гэтай лісты. Хтосьці скажа, нерэальна. А я скажу, што рэальна, бо ён дыктатар. Дыктатар можа сваім дэкрэтам увесці ўсе гэтыя змены на працягу 24 гадзін, окей, 48, 72. Калі захоча, ён можа гэта зрабіць. Пытанне, ці зробіць ён. Калі не зробіць, то прабачце, пра якія можа быць перамовы ў Мінску. Бо тут яшчэ ёсць роля Еўрапейскага Саюза. Да, мы бачым, што яны абмяняліся камунікацыяй з Трампам. Трамп сказаў, Лукашенко яго запрасіў у Мінск. Трамп сказаў, я не выключаю. Але еўрапейцы сказалі адназначна ў рамках гэтага плана па міру ва Ўкраіне, што без нас
Про нас нічога вырашаць нельга. Гэта сказала старшыня еўрапейскай камісіі Урсуля ван дер Лайнен. Гэта сказаў, дарэчы, недавно, учора, здаецца, прэм'ер-міністр Туск. Таму, калі там будзе Еўропа, уявіць сабе сітуацыю, што еўрапейцы прыедуць на перамовы, дзе сядзяць палітвязні і іх катуюць у турмах. Ці рэальны гэты сцэнарый? Адказ Лукашэнку: не, нерэальны. Ну, мар пра гэта. Хочаш, тебе падабаецца. Калі ласка, ну без зменаў ніякіх перамоў на тэрыторыі Беларусі немагчыма. Але гуляць яны ў гэта могуць спрабаваць гуляць далей. Ну вось цікава, цяпер это наколькі гульня цяперашняя вядзе да нейкіх рэальных вынікаў. Вы як дасведчаны дыпламат, як вы ацэньваеце, назовем это, траекторыю вось гэтага раунда перамоваў, гледзячы па сённяшніх размовах кіраўніка Расіі і Беларусі, яны сапраўды это абмяркоўваюць. То бок это рэальна блізка і магчыма неўзабаве такія перамовы. Можа, яшчэ одно слово про палітвязню. Вы сказали про 100 особ. Раней мы чулі і чыталі у True Social, Трамп напісаў про 50. Да? У меня была сустрэча з высокапастаўленымі амерыканскімі дыпламатамі на мінулым тыдні, і яны пацвердзілі, што кансультацыі ідуць праактыўна. Чаму была пауза? Таму што быў шатдаун, і гэта фактычна блакавала перамовы. На жаль, такое заканадаўства Злучаных Штатаў Амерыкі. Так што кансультацыі ідуць. Але амерыканцы не наіўны. Яны абсалютна рэальна аддаюць сабе справаздачу, што зрабіў Лукашенко, што ён робіць і што ён будзе рабіць. У амерыканцаў ёсць велічэзны інструмент санкцый, які яны не выкарысталі яшчэ на поўную моц. Так вось, я папрасіў нашу прадстаўніцу па сацыяльнай палітыцы ў аб'яднаным пераходным кабінеце Ольгу Зазулінскую. Яна дала такую інфармацыю, што з 11 верасня па 25 лістапада бягучага года статус палітзняволенага атрымала 158 асобаў. 345 крымінальных пераследаў адносіных да беларусаў распачата. А 11 верасня было вызвалена 39 палітзняволеных, не 51. Нават мы памятаем пра Статкевіча, які адмовіўся і зноў знаходзіцца ў турме. З 51 39 палітзняволеных, з іх 2 замежнікаў. Ну, яшчэ можам дадаць да гэтага 4 грамадзяніна Украіны, якія мелі статус палітзняволена. Маем колькі? 43. 158 і 43. У 4 разы больш прызнана палітзняволеных за гэты перыяд, чым Лукашенко вызваліў. Таму што сёння ён падманвае амерыканцаў, ён падманвае і таксама сродкі масавай інфармацыі. Давайте не будем купляць гэты танныя падыходы. Ён, конечно, важна, што людзі выходзяць. І тут без дыскусій. Але мы павінны быць рэалістамі і прагматамі. Што тычыцца гэтай дамовы? Дамова, ну, вы ведаеце, сёння выглядае так, нібы пазітыўна. Але пакуль Путін не сказаў ні слова. Ён не даў ацэнкі гэтай дамове. Да? Мы бачым, што Украіна адстаяла шэраг важных для сябе пазіцый. Гэта павелічэнне да 800 тысяч узброеных сілаў, гэта выключэнне забароны ўступлення ў НАТО, наколькі я разумею, гэта ўпісана ў Канстытуцыю Украіны, абмен тэрыторыям непрымальны, бо гэта абсалютна парушае міжнароднае права. Як можна ўзяць, аддаць частку Донецкай вобласці, Луганскай вобласці, там меншая частка пад кантролем Украіны. Гэта не адпавядае нормам міжнароднага права. Пытанне, што на гэта скажа Путін. Я думаю, што Путін можа з гэтым не пагадзіцца. Я бы сказаў, я хацеў быць бы стрыманым аптымістам. Я вельмі стрыманы аптыміст. Бо хочацца, каб вайна, ну хаця бы взяла паузу, а лепш закончылася. Бо столькі людзей церпіць ад гэтага жудаса. Але для мяне, як для беларускага палітыка, важна, каб і вось гэты пункт, ён выключаны. Калі я прачытаў у расійска-амерыканскім плане пункт, што амністыя про адказнасць, я сказаў, прабачце, ну як можна забыць злачынства? Лукашенко, які зрабіў злачынства агрэсіі, а яшчэ дадаткова па нашай тэматыцы злачынствы супраць беларусаў, супраць чалавечнасці, мы проста гэта забудзем, ну, ён заўтра зробіць чарговы, бо можна будзе зноў жа такі забыць. Власна, спадар Павел, вы згадалі пра тое, што значна больш людзей саджаюць за краты, чым выпускаюць у Беларусі па палітычных матывах. І пытанне, калі мы гаворым пра пакуты беларусаў, ці вось гэтае пытанне, каб Лукашенко спыніў рэпрэсіі, ці гэта ўвогуле неяк рэальна пралабіраваць, я не ведаю, каб афіцыйны Вашынгтон паставіў такую умову, што калі ён сапраўды хоча зняцця нейкіх санкцыяў супраць Беларусь, калі яшчэ штосьці, то сапраўды павінна быць... Я думаю, гэта не інсайт. Я пачуў вельмі адназначна. Вашынгтон менавіта так ставіць пытанне. Спынення рэпрэсій. Бо на сённяшні дзень гэта выглядае як канвейер. Мы удзячны амерыканскаму ўраду, адміністрацыі прэзідэнта Дональда Трампа за тое, што яны робяць гэтыя высілкі, гэтую працу. Яны вельмі рэальна глядзяць на вынікі. З іншы бок, яны абсалютна разумеюць, што толькі спыненне рэпрэсій і адначасовае вызваленне
Няхай было 39 асобаў 11 верасня палізняволеных. Пазней 4 палізняволеных, да, сярод украінцаў. Зараз, дай Боже, будзе 100, але Лукашенко зноў падмане. Я перакананы, што там будуць проста крымінальнікі. Тыя, хто менавіта асуджаны за крымінальныя артыкулы, не крымінальна-палітычныя ці крымінальныя на падставе палітычнай, грамадска-палітычнай дзейнасці. Ён будзе зноў падманваць. Конечно, мы вельмі хочам, каб выйшлі лідары, да, тыя, хто вядомы. Але нам жа важны кожны і кожная, каго мы імя нават не ўзгадваем з вами публічна. Лідараў таксама Лукашенко І зноў ж такі, прабачце, ну, давайте вось вартасць жыцця, здароўя чалавека. Мы кажам, мы радуемся вызваленню, але адначасова мы же павінны разумець, што такой же чалавек, такой же наш родны, блізкі для кагосьці чалавек, ён трапляе ў гэты момант у турму. Ён же для нас таксама важны, правда? Наконт лідараў вы таксама згадалі вось пра Мікалая Статкевіча. Напярэдадні стала вядома, што ён зноў у турме прыйшоў афіцыйны адказ, дакладней адмоўц, што ён адбывае пакаранне па нейкім там рашэнні так званага суда, пры тым, што ў гэтай угодзе з амерыканцамі ён меўся быць вызвалены. Ці гэта не чарговы падман з боку узурпатара? Ці гэта не падман? Фактычна ён жа падаваў гэта як памілванне за такое. Ён зрабіў жэст, правда, у адносінах да тых, хто з'яўляецца злачынцамі. Я нават вось калі вызвалі зараз 2 ксяндзоў, да, каталіцкіх, якіх таксама, я не ведаю, ці іх дэпартавалі, ці яны выехалі у Ватыкан, паказалі іх у Ватыкане. Ды ён сказаў, што гэта асобы, як напісаў яго тэлеграм, пул першага, да, асобы, якія здзейснілі асабліва цяжкія дзяржаўныя злачынствы. Да. Это пры тым, што яны пераконвалі раней, што, напрыклад, ксяндза Анджая Юхневіча затрымалі зусім па іншай справе, не палітычнай. Да. Таму тут, калі ён робіць памілванне, а пазней ён саджае па тым жа самым артыкуле асобу Мікалая Статкевіча ў турму, ну гэта хлусня, гэта падман. Калі ён вызваляе кагосьці і выкідвае па-за межы Беларусі, і пазней мы ўжо маем прыклады, узбуджае крымінальныя справы ў плечы, як кажуць, да, у спіну, зноў у адносінах тых, хто ўжо знаходзіцца за мяжой. Што ён кажа? А я вас не чакаю, нават не падумайце прыехаць у Беларусь. Вы ніколі не вернецеся ў Беларусь, ну, пакуль ён, як кажуць, не адыдзе ці не памрэ. Бо ён узбуджае крымінальную справу і зразумела, што чалавек не паедзе. Гаспадар Павел, так, просто пакуль мы акурат тэме палітвязням, мне яшчэ одно пытанне есть, вяртаючыся да дыалога, але ўжо калі з палітвязнямі ці ў сувязі вот з гэтымі ўсімі рызыкамі, так, ну і это была незручная сітуацыя таксама для США, што выдваряюць кепская прэса пра это і гэтак далей. Ці не будзе зменена лагістыка ў такім разе з боку рэжыма датычна вызвалення, так, лагістыка і падыходы, ці вось пра гэта нешта чуваць, ці, напрыклад, што беларусы змогуць вязні застацца ў Беларусі? Ну, гэта пакуль, конечно, можа нейкая інфармацыя, якая можа выглядаць таксама і спекуляцыяй. Тут можа не варта рабіць спекуляцыі на гэтай тэме, але лагічна аналізуючы тое, што адкрыліся 2 пагранічных перахода паміж Беларусю і Польшай, і пазіцыя аб'яднанага пераходнага кабінета, і большасці ў Коаліцыйнай радзе была заўсёды ціск на рэжым, прымушаць рэжым змяняць унутраную палітыку, камунікацыя амерыканцаў пад ціскам, бо мы бачым, яны выкарыстоўваюць інструмент санкцый, але галоўна не зачыняць мяжу для людзей. Бо людзі, беларусы, важна, каб ездзілі ў Еўропу, а не ў расійскую федэрацыю. Калі зачыняліся баброўнікі, бераставіцы, яны зачыняліся па якой прычыне? Па той, што Анджэй Пачобут быў асуджаны па палітычным артыкуле, да, па палітычных падставах. Так вось, калі ён адчынены, значыцца, можна лагічна чакаць, што Лукашенко павінен зрабіць гэты крок. Зразумела, што нейкія размовы былі на гэты конт. Гаспадар Павел, так, вот яшчэ хацеў бы вярнуцца... Значыць, будзе і гэта лагістыка, адказваючы, будзе выкарыстана і польская лагістыка. Так, это было б лагічна. Хаця яшчэ пытанне, ці Анджэй Пачобут пагодзіцца з'ехаць. Уласна, это асобнае вялікае пытанне. Так, але вот вяртаючыся, можа таму Александр Лукашенко і пасля зімкі выпускае палітвязняў, так, і ідзе там нейкія мікракрокі на сустрач, таму што невядомы лёс агульнай глобальнай здзелкі па міру ва ўкраіне. Ну і пакуль вот як бы ён і трымае гэтую сітуацыю, каб не зрабіць фальстарт. Я ведаю, што дэмакратычныя... Мне цікава ваша меркаванне, таму што дэмакратычныя сілы ўжо закінулі, так, і Святлана Ціхановская, ваш кабінет, закінулі еўразвязу, изучаным Штаты, стварэнне канферэнцыі, так, па вырашэнню палітычнага крызісу ў Беларусі. Якім чынам это можа суіснаваць? Вось, бо зразумела, што, ну, умоўна, там Павел Латушка і Святлана Ціхановская не будзе за столом там Зеленскім і Пуціным знаходзіцца. Да, будзем рэалістамі, конечно. Так, а там это магчыма. Якім чынам это будзе стасавацца з рэальнай этой глобальнай здзелкай? І ці у вас уже можа ёсць рэакцыі з боку Захада на вось эту прапанову? Як яны это бачаць? Апошні тыдзень ідзе вельмі праактыўная камунікацыя з еўрапейскімі партнёрамі і з Даніяй, і з Германіяй, і з Францыяй, і з Кіпрам.
Кіпрам як будучае старшынства Даніі, сённяшняе старшынства ОБСЕ, з Польшай, з Літвой. Вы ведаеце, у меня былі сустрэчы з намеснікам міністра міжнародных справ Літвы, толькі што недавно былі візіты ў Парыж, зараз Светлана Ціхановская знаходзіцца ў Берліне, таксама адбудуцца размовы з Злучанымі Штатамі Амерыкі. Гэтае пытанне вельмі важнае. Пытанне, якім чынам нашыя партнёры будуць у тым ліку улічваць нашы інтарэсы. Мы разумеем, што мы працавалі ў тым ліку з партнёрамі, каб нарасціць гэты патэнцыял ціску. І да, яны прымалі гэта рашэнне. Я не буду казаць, не мы ж падпісваем рашэнне аб санкцыйнай Еўрапейскай Саюз, але мы рыхтавалі іх, мы іх пераконвалі, мы рыхтавалі канкрэтныя падставы, дакументы, матэрыялы, на падставе якіх гэта ўсё ўводзілася. І на сённяшні дзень як выкарыстаць гэты назапашны патэнцыял. Я кажу, ёсць санкцыі амерыканскія, а ёсць залатая санкцыйная акцыя у еўрапейцаў. Залатая санкцыйная акцыя ў іх. Вось каб яны скарысталі ў інтарэсах таго, каб дамагчыся рэальных зменаў. Нашай галоўнай мэтай з'яўляецца вызваленне палізняволеных. І гэта без дыскусій. Але стратэгічнай мэтай з'яўляецца змены ў Беларусі. Хтосьці скажа, Лукашенко на гэта не пойдзе. І я пагаджуся. Калі ён на гэта не пойдзе, няхай жыве з санкцыямі. Вось і ўсё. Адказ вельмі просты. Не мяняеш палітыку, жыві з санкцыямі. І санкцыі павінны нарошчвацца. Што сказаў Будрыс зараз, міністр замежных справ Літвы сёння? Яшчэ большыя санкцыі на рэжым Лукашенка. І думаеце, яны вытрымаюць пакінуць гэтыя фуры ў Беларусі? Бо відаць, што... Ну, цяжкое пытанне, вось, вельмі цяжкое, вельмі супярэчлівае. На прыкладзе Літвы Менскі хоча паказаць, якім чынам ён можа еўрапейскую палітыку ламаць. Да, ён спрабуе, таму вельмі важна скаардынаваная палітыка ўсіх суседзей, вельмі важна палітыка скаардынаваная ў рамках Еўрапейскага Саюза. Гэта для нас, для дэмакратычных сілаў сверхзадача. Ці дабіцца правесці палітычнай канферэнцыі. Ці можа гэта вельмі голасна гучыць, сустрэчы палітычнай, можа адкрыта і закрыта, дзе выпрацаваць агульную пазіцыю з найбольш важнымі для нас партнёрамі. Бо ёсць краіны, якія менш цікавяцца тэматыкай Беларусі. Зразумела, суседзі, зразумела, Германія, Францыя, напрыклад, Великобританія, якая не належыць да Еўрапейскага Саюза, Злучаны Штаты Амерыкі, выпрацаваць агульную пазіцыю, як дамагчыся вось у гэты момант маленькага вакенка магчымасцяў, якое адчыняецца, рэалізацыі максімальна нашых інтарэсаў. Скарыстаемся, значыць, мы можам штосьці атрымаць. Не атрымаецца, ну што, будзе страчаная магчымасць. Калі сустрэнецца Рыжанкоў з Будрысам, вот у справе тых фураў, што гэта будзе значыць для нас, для дэмакратычных сілаў, для беларусаў? Тут пытанне не ў сам факце сустрэчы, якой парадак дня будзе гэтай сустрэчы. Калі, напрыклад, Будрыс сустрэчыцца з Рыжанковым і вырашыць пытанне, фуры разыдуцца і ўсё застанецца як ёсць, ну окей, сустрэліся і сустрэліся. Рыжанкоў уже прыйдзе з іншай тэматыкай. Ён будзе ціснуць на Літву, каб яны знялі санкцыі, нацыянальнае заканадаўства памянялі, якое забараняе транзіт калійных угнаенняў праз тэрыторыю Літвы. Каб Літва спыніла практыку ініцыявання санкцыйнай палітыкі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі, бо яна з'яўляецца адным з лідараў гэтай санкцыйнай палітыкі. Каб Літва адмовілася ад справы, якая распачата ў міжнародным крымінальным судзе. І мы чакаем, што будзе ўзбуджана ўжо крымінальная справа, бо сёння ідзе дазнанне, а мы чакаем узбуджэння крымінальнай справы. І тады ўжо пытанне ордэра ўваходзіць на парадак дня. Таму яны гэта так ціснуць на Літву. Зараз мы павінны ўсе падтрымліваць Літву. З аднаго боку, я разумею, што літоўскі ўрад знаходзіцца ў цяжкой становішчы, бо гэта грамадзяне Літвы, і гэта уласнасць прыватных кампаній, не дзяржаўная, але ўсё ж такі уласнасць літоўскіх кампаній. Кожны ўрад павінен дбаць аб інтарэсы сваіх кампаній. Гэта цяжкая сітуацыя, ну і рэжым. Тут вельмі важна, я не разумею, шчыра скажу, я не разумею, чаму Брусэль да гэтага часу не зрабіў моцны крок у падтрымку. Ну вось это выдатнае пытанне. Ёсць Венгрыя, мы разумеем, ёсць Орбан. Як канкурэнты, напрыклад, па перамовах, вось мы вяртаючыся, Лукашенко кажа, хачу ў Мінску. У яго ж ёсць канкурэнты, у яго ёсць Будапешт, Орбан, які з'яўляецца, ну, няхай можа не проксі Расіі, але такі траянскі конь у Еўрапейскім Саюзе. Ёсць Стамбул. Дарэчы, для Пуціна Будапешт цікавы таксама, таму што там было будапешскае пагадненне заключана, памятаем, да? І паказаць зноў, глядзіце, вось менавіта сімвалічна ў Будапешце я буду падпісваць. Якое можам зламаць. Да, у любы момант. Спадар Павел, хацеў яшчэ вярнуцца да пытання таго, што апублікаваў Reuters, што яны размаўлялі з некаторымі чыноўнікамі з адміністрацыі ЗША, і, маўляў, яны маюць такі спадзеў, што вось праз гэты дыялог Вашынгтону з рэжымам Лукашэнкі яны змогуць Менск хаця б нязначна адцягнуць з геапалітычнай арбіты Масквы. Это адносна нейкіх такіх, ведаеце, далёкасяжных мэтаў. Гучыць, шчыра кажучы, вельмі фантастычна, улічваючы мінулае, улічваючы, што Лукашенко і Пуцін як сіямскія блізнюкі ў такім расійскім імперыялізме. Якая ваша думка на гэты конт, ці гэта ўвогуле рэальна? Ну, па-першае, Лукашенко сёння зноў пацвердзіў Пуціну абсалютную лаяльнасць. Сказаў, мы ж саюзнікі. І ён у кантэксце вайны зноў жа такі казаў, мы саюзнікі. Але вось кажучы пра публікацыю гэтых дадзеных, вельмі шмат пытанняў, ну як так магло стацца, да? Я ўзгадаю
таксама гісторыю, калі у меня была сустрэча ў адном еўрапейскім парламенце, калі я працаваў амбасадарам яшчэ, і па выніку гэтай сустрэчы праз 7 дзён я атрымаў у паштовай скрыні запіс гэтай размовы. То есть я сустракаюся як амбасадар у парламенце еўрапейскай краіны са старшынёй камісіі, мне прыходзіць запіс гэтай размовы. Я подумаў, ну окей, для меня ніякай праблемы, але пытанне да гэтага старшыні камісіі, бо ён сказаў штосьці, тое, што не адпавядае нават, я б сказаў, палітыкі гэтай дзяржавы. Так што гэта не бывае з такой дыпламатыяй. Так, але да Блумберга мы яшчэ вернемся. Я хацеў запытацца менавіта пра тое, што Ройтэрс піша, што, маўляў, амерыканцы вядуць перамовы з Лукашэнкам у тым ліку для таго, каб адцягнуць яго ад Масквы. Гэта нерэалістычны сцэнарый, я гэтым абсалютна перакананы. Гэта ўжо даказала гісторыя 30+ праўлення Лукашэнкі. Калі ён мог гэта зрабіць на пачатку, калі ён мог зрабіць гэта ў 2010 годзе, ён мог 2010 год. Узгадайце сітуацыю. Я быў членам урада. Я памятаю, пытаўся ў урадзе. Няўжо Лукашенко зменіць палітыку? І мне тады, памятаю, міністр інфармацыі быў Праліскоўскі. Супакойся. Бо тады Берлусконі прылетаў, памятаеце? Тады паехалі еўрапейскі чыноўнік. Сікорскі быў, міністр замежных спраў Германіі прыязджаў. Шла вельмі праактыўная камунікацыя. Што Лукашенко змяніў гэтую палітыку? Трэба таксама зразумець, што апошнюю кропку, это вынік палітыкі Лукашэнкі, знешняй, унутранай палітыкі, ставіць заўсёды Крэмль. І Крэмль будзе біць па рукам Лукашэнку. Таму адцягнуць, я кажу гэта амерыканскім партнёрам, я кажу гэта еўрапейскім партнёрам, гэта нерэалістычна, гэта будзе проста гульня, гэта будзе падман. Ён будзе рабіць выгляд, што нейкі робіць крокі ў адносінах Еўрапейскага Саюза, і то я сумнююся, што ў стане зрабіць тое, што чакае Еўрапейскі Саюз, бо ён наламаў такую колькасць дроваў, как ніколі не было за часоў яго правлення. А што рэалістычна ЗША на дадзеным этапе зрабіць, калі яшчэ няма той глобальнай здзелкі, калі толькі агульныя рысы, контуры вымалёўваюцца? Ісці на транзіт. Лукашенко, адказваючы нават на нашы пасылы, вось глядзіце, ён сказаў на гэтым тыдні, не можна, я не хачу, каб старшыня прэзідыума Усебеларускага народнага сходу быў у канфлікце з новым прэзідэнтам. Таму ён паказвае, што ён хоча захоўваць гэтую пасаду, але фактычна ён зрабіў гэтую пасаду для транзіта. Калі ў яго будзе вельмі цяжкі стан здароўя, зразумела, што ён прадугледжвае, што на гэту пасаду ён пасадзіць кагосьці, марыць пра свайго сына, але ён вельмі малады, значыцца, магчыма, гэта Віктор Лукашенко. І такія размовы ў Мінску у элітах ужо пайшлі. Гэта рэальныя размовы аб тым, што калі пагаршаецца здароўе з Лукашэнкам, Віктор Лукашенко можа стаць двукосці прэзідэнтам. Таму вось на транзіт ён ідзе. Як нам падштурхоўваць яго на транзіт? Бо любы транзіт гэта ўсё ж такі змены. Я думаю, што, конечно, гледачы не пагадзяцца са мной, калі я скажу, нават Віктор Лукашенко гэта ўжо змены. Ну, адносныя змены. Мы зразумеем, што ён быў памочнікам і да гэтай пары курыруе спецслужбы, ён адказны за злачынствы, але гэта працэс, які пачынаецца. І вось тут нам трэба скарыстацца з амерыканскай дапамогі, і яны, я разумею, што могуць ставіць гэтае пытанне, а еўрапейцы яшчэ не ставілі гэтае пытанне. Ставілі пытанне зменаў унутраных у краіне. Зразумела, што это можа быць не год, можа не два, але жыццё час ад часу, я вось з Гданьска вярнуўся, салідарнасць, сустракаліся з лідарамі былой салідарнасці, там быў Лех Валенца. Слухайце, яны таксама не думалі, што вось у 89-м гэта адбудзецца. Трэба працаваць, не здавацца. Але ці узурпатар не спыняць гэтая перамова са свайго боку, калі пабачыць, што амерыканцы ціснуць на яго, каб адбыўся гэты транзіт? Не, он, конечно, будзе супраціўляцца. Конечно, але ёсць інструмент ціску. Ему что важно? Признание. Но тут американцы пошли на такое задобривание диктатора, да, яны пачалі его называть президентом и так далее. Конечно, як для меня, для беларуса, я думаю, большасці гледачоў Белсата. Гэта непрыемна, да, і непрымальна, і як палітык я з гэтым не пагаджаюся, але з іншага боку кажу амерыканцам дзякуй за тое, што вы робіце па вызваленню. Так што тут ёсць інструмент ціску. 100 прадпрыемстваў у амерыканскім спіску, увогуле 250 адзінак у амерыканскім санкцыйным спісе. Сектаральныя санкцыі еўрапейскія па розных прычынах, шмат з якіх за правы чалавека. 14 санкцыйных пакетаў супраць Беларусі рэжыму Лукашэнкі прыняты Еўрапейскім Саюзам. І гэта трэба аддаваць за рэальныя змены, не за касметычныя змены. Конечно. Па вас паслухаеш, спадар Павел, то атрымліваецца, што пакуль што ўсё ідзе так на руку беларусам у гэтай гісторыі. Хаця аптымізму это вот уласна. Беларусам ці рэжыму? Не, ну беларусам нам, ну ты, которые не рэжыму. Так, бо любы сцэнар фактычна, які мы абмяркоўваем, што ён нам дае дастаткова шансаў у бліжэйшыя гады для таго, каб Беларусь там захавала незалежнасць, так, і каб нейкі рух пачаўся палітычны. Я бы сказаў, што ўжо цяпер відавочна адбываецца гэты рух палітычны, нават з выпускам гэтых палітвязняў.
Толькі што вось мы тут вельмі моцна недооценьваем, забываемся пра Расею. Так? У якім стане яна выйдзе з гэтай вайны і што вось будзе далей? Я думаю, самае галоўнае гэта пытанне санкцыйнага ціску. Мы бачым, што на эканоміку Расійскай Федэрацыі мае ўплыў, на эканоміку рэжыму Лукашэнкі мае ўплыў. Гэта падзенне прамысловай вытворчасці ў Беларусі, гэта падзенне сельскагаспадарчай вытворчасці ў Беларусі, гэта змяншэнне экспорту на расійскі рынок, гэта адмоўная гандлёвая сальда, гэта все апошняя статыстыка. У Расіі таксама стагнацыя. Вось калі санкцыі будуць зменены, конечно, гэта пагаршае наше становішча. Пытанне, ці здрадзіць нас Еўрапейскі Саюз, еўрапейскі партнёр. Вось гэтае пытанне, я шчыра скажу, я задаю сам сабе. Каб гэтага не адбылося, вось таму мы і працуем, і стараемся працаваць 24/7, сустракацца, пераконваць, тлумачыць. На сённяшні дзень падчас усіх гэтых сустрэч я не пачуў ні адводнага заходняга дыпламата, што яны гатовы нас здрадзіць, што яны гатовы пайсці на нейкую здзелку з Лукашэнкам. Не, яны разумеюць, што Лукашэнка павінен пайсці не на касметычныя, на рэальныя змены ў Беларусі. І я прашу ўсіх, хто гатовы гэта адвакатаваць, народныя амбасады, актывісты, беларускае грамадства з-за мяжой, давайце гэта адвакатаваць. Ніякіх здзелак з Лукашэнка, пакуль ён не пойдзе на рэальныя змены. Спадар Павел, напрыканцы нашай размовы хацеў бы вярнуцца таксама да пытання гэтых зліваў Блумберг, размоваў паміж Ушаковым, Віткафам, таксама Ушаковым і Дмітрыевым. Ведаеце, тыя цытаты, якія з'явіліся ў агенстве Bloomberg, у прыватнасці тое, што Віткаф раіць, як расійскаму боку размаўляць з прэзідэнтам Трампам, каб пралобіяваць свае інтарэсы, то бок свайму ворогу практычна ці адверсажу расказвае пра тое, як размаўляць з уласным прэзідэнтам. Многія аглядальнікі кажуць, што гэта проста як нацыянальная здрада. Як вы лічыце, ці гэта паўплывае на перамоўны працэс гэты зліў? Глядзіце, я расказаў, што гэта не першая... Нават у маёй дыпламатычнай гісторыі была такая сітуацыя. Я думаю, што было і шмат якіх іншых. Што такое дыпламатыя, калісьці я так спрабаваў акрэсліць для сабе? Гэта мастацтва кампрамісу. Але кампраміс, які ты дасягаеш у інтарэсах сваёй краіны. І кожны бок, калі праводзіць перамовы, зразумела, што трэба дасягнуць кампрамісу. У гэтай сітуацыі Расія і Украіна, як бы цяжка гэтае слово не гучала, але мы хочам, каб у інтарэсах Украіны быў гэты кампраміс. Якую ролю выконваюць сёння Злучаныя Штаты Амерыкі? Як выконваюць ролю медыятара. Але медыятар таксама можна цяжка пра іх сказаць, фасілітатара. Яны праз ціск, праз сілу спрабуюць сфасілітаваць, прымусіць да пагаднення, мірнага пагаднення. Але каго яны ў першую чаргу прымушаюць? І вось тут узнікае праблема. Бо нам лагічна, тым, хто падтрымлівае Украіну і дэмакратычных поглядаў, што трэба ў першую чаргу было апрацаваць гэтую план з Украінай, а пазней ісці да рускіх. Яны пайшлі па іншай логіцы, яны спачатку дамовіліся з расіянамі, выкацілі гэты план публічна, я думаю, ці быў гэты зліў кантраляваны, магчыма кантраляваны, і пазней пайшлі. Ну, хтосьці ў дыпламатыі скажа, можа і правільна, таму што ў Расіі найбольш непрымірымая пазіцыя была. Сённяшні дзень выглядае так, што зняты, мне здаецца, найбольш, Украіны, па крайней мере, найбольш праблемныя пытанні для Украіны, пытанне, ці дамовіцца, ці пагодзіцца на гэта Пуцін, вельмі вялікае. Мы пачыналі пра гэта размову. Лічу, што гэта на сённяшні дзень слаба рэалістычна. Спадар Павел, дзякую вялікі, што завіталі сёння ў студыю Белсат. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, таксама намеснік кіраўніка авіянальнага пераходнага кабінету, быў госцем студыі Белсат. І ў працяг тэмы, уласна, вось факт размовы Віткафа і Ушакова ў ЗША ўжо выклікаў скандал, апраўдвацца давялося нават самому прэзідэнту Дональду Трампу. Аднак украінскі палітолог Пятро Ляшчук раіць не пераацэньваць уплыў Стыва Віткафа на амерыканскага прэзідэнта. І вось якую думку ён выказаў у размове з нашым тэлеканалам. У Сполучених Штатах це викликало певний резонанс, уже там і конгресмени кажуть, що... У Злучених Штатах гэта выклікала пэўны рэзананс. І конгресмены кажуць, што гэта няправільна і ненармальна. Думаю, гэтая гісторыя проста так не скончыцца аднымі каментарамі Трампа, бо ёсць людзі, якія абвінавачваюць Віткафа ў дзяржаўнай здрадзе, таму што ён працуе ў інтарэсах варожай дзяржавы. Але насамрэч дзейнасць Віткафа нікога не здзівіла. Ён стабільна займае прарасійскую пазіцыю, прасоўвае іх інтарэсы. Кожны візіт у Маскву завяршаецца тым, што з'яўляецца чарговы план, які прадугледжвае адыходы ад нацыянальных інтарэсаў Украіны. Тут з'яўляе іншае. Быццам Віткаф дзее ў інтарэсах Расіі і мае ўплыў на Трампа. Але ж Трамп і прывёў Віткафа ў палітыку. Таму тут пытанне не столькі ва Віткафе, колькі ў Трампе, бо той выконвае тыя задачы, што ставіць яму Трамп. Відавочна, задача зрабіць адносіны з расейцамі максімальна пазітыўнымі.
А цяпер пераходзім да любімай рубрыкі Алеся Залеўскага «Навіны беларускіх рэгіёнаў». Гэткую рубрыку мы робім разам з выданнем «Багамедыя». Вы думаеце, 90-е гады мінулага стагоддзя адышлі назаўсёды? Тым больш, што так нас заўпэўнівае прапаганда, але ж не. У тык-току жыхары аднаго з двароў горадні паказалі астравок тых самых 90-х гадоў і далёка не ў найлепшым сэнсе гэтага слова. Прынамсі, дарога ў іх дакладна не рамантавалася з таго часу. А ў каментарах пад відэа стандарт нараяць звярнуцца на партал 115.bl альбо нават у, цытата, прэзідэнцкую вертыкаль. Маўляў, так праблему вырашыць хутчэй. Аднак аўтарка відэа удакладніла, што ўжо шмат гадоў яна і іншыя жыхары пішуць у розныя інстанцыі ажно з 2019 года. Вынікаў 0. Пры гэтым іншыя двары на той жа вуліцы актыўна рамантуюць. У чым сакрэт гарадзенцы разгадаць не змаглі. Ну і да наступнай тэмы. Вось ужо 20 гадоў у Беларусі існуе дзяржаўная праграма адраджэння вёскі. Што праўда, у прапагандысцкіх выданнях праграму стараюцца не згадваць, бо давядзецца ж паказваць выкананне закладзеных пунктаў. Хваліцца асабліва няма чым, бо вёска ў нашай краіне памірае ўсё хутчэй і хутчэй. Вось чарговы доказ. І хоць прыемная музыка, але відовішча ўжо не такое прыемнае, калі задумацца, бо гэта кадры, як зносяць будынак школы са 140-гадовай гісторыяй у вёсцы Саковічы Салігорскага раёну. Пад ролікам амаль сотня каментароў. Многія не стрымліваюць эмоцыяў, маўляў, калісьці ў вёсках было ўсё, і клуб, і крамы, школа, лажня, а цяпер руйнуюць замест таго, каб адрэстаўраваць. А іншыя пытаюцца, чаму нельга было перарабіць будынак пад жытло альбо офісы, ну і боль былых вучняў гэтай школы. Адметна, што ў 2019 годзе грамадскае аб'яднанне прапанавала стварыць тут рэабілітацыйны цэнтр для людзей з інваліднасцю, з інвестарам, праектам і разлікамі. Але патрабаванні чыноўнікаў, у тым ліку кампенсацыя ранейшых выдаткаў, спужалі інвестара. Самыя якасныя прадукты беларускія. Вядомы і распаўсюджаны стэрэатып, даволі папулярны ў расійскамоўных соцсетках. Маўляў, толькі ў Беларусі апошнім астраўку Савецкага Саюзу ўсё робяць паводле гостаў. Марозіва з малака, масла з вяршкоў, пельмені з мяса. Але з якога мяса? Ваўкавыскага. Карыстальнік тык-току зазірнуў у склад тых самых нашых беларускіх пельменяў, быў моцна ўражаны. Давайте паглядзім без каментара з нашага боку. Чему? Вот, допустим, берем бабушка, они пельмени с телятиной. Это супраць нейкай фирмы. Мука, да, свинина, лук, говядина. Ну, то есть у нас же состав идет в порядке убывания. Как не то есть подслушано? преобладает свинина и лук, потом говядина. То есть они со свининой и луком даже больше, чем с телятиной. Окей, давайте дальше. О, с кроликом. Мне бы ребенка взять с кроликом, да? Ведь мясо кролика очень прикольное. Что там состав? Филе цыпленка. Угу. Филе цыплят, вода питьевая, масло. Короче, филе кролика идет вообще на далеко не первом месте. То есть это с курицей пельмени. У меня вопрос ко всем вот этим производителям. Вы чё? Господарство. Ну, власне, хотели подвести вынікі нашага пытання. Ці мірны план Трампа добры для Беларусі? Варыянты адказаў так, бо скончыцца вайна 14%. Не, бо несправядлівы гэты план, ажно 69%, больш за 2/3 нашых гледашоў. І не ведаю, адказвае 17%. Ну дык так, вось і маем адказ, чаму так складана ідуць перамовы. Уяўляеце, нават нам, беларусам, цяжка дамовіцца
Ну, Як тут хочется, што каб лепш, наша а што краіна- казаць пра Ўкраіну і Расію, для Так, якіх хочацца, гэта каб- жыццёва важнае пытанне. Асабліва для Украіны, якая пакутуе ад расійскай агрэсіі, а нам таксама важна, каб наша дзяржава у выніку ўсёй гэтай завірухі ўсё ж такі беларусы Заставалася на месцы. Заставалася на месцы і яшчэ каб лепшая была сітуацыя, якая была вольная. Спадарства, напрыклад, нашага эфіру хацелі паказаць вам яшчэ прыгожае відэа з грэцкай алімпіі, дзе адбылася цырымонія запальвання алімпійскага агню зімовых гульняў у Мілане і картына Адам Пэццо. Праз надвор'е большую частку падзеі правялі ў закрытым памяшканні, а адтуль полымя выправілася ў традыцыйную эстафету. Яна пройдзе па ўсіх 110 італьянскіх правінцыях і 6 лютага наступнага года завершыцца на стадыёне ў Мілане. Там пройдзе цырымонія адкрыцця, а пакуль паглядзім, як агонь запальвалі. Прыгожа, велічна, Вось файна толькі таксама на гэта звярнуў увагу. На гэтым у нас сёння ўсё. Дзякуем за ўвагу. Для вас працавалі Алей Залеўскі і Вітаўт Сіўчык. Дзякуем вялікі вам за лайкі. Калі ласка, зрабіце гэта, падтрымайце нас, калі яшчэ гэтага не зрабілі, ці пачытайце, як гэта зрабіць бяспечна пад нашым відэа. Ну і каментар таксама пакіньце, калі што, ананімна, калі лічыце, што небяспечна. Да хуткай сустрэчы. Вам вялікі, да заўтра.